Вітаю у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад, і я, яго вядучая Вольга Сацюк. А гэта значыць, што сёння мы працягнем знаёміцца з аўтэнтычнымі песнямі ў сучаснай апрацоўцы. Кожная кампазіцыя — гэта не толькі сінтэз музыкі і слова, але яшчэ і гісторыя народа, які яе стварыў. У песнях адлюстроўваецца, калі не падзеі, то побыт і асаблівасці пэўнай эпохі. Якому трэку ўдалося найлепш увабраць характар беларускага народа, даведаемся сёння. Але спачатку трэба будзе развітацца з пяцю артыстамі, якім цяпер не пазмагацца за першынства ў нашым хіт-парадзе. І першымі прапаную адправіць адпачываць арт-гурт «Багач» з песняй «Сонца нізенька». Закацілася іх сонца ў нашым музычным рэйтынгу. Нагадаю, што артысты, якія пакідаюць музычную абойму, яшчэ змогуць у яе вярнуцца. Вечор близенько, я ось. Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, коб не чула мати, як ти мене пустиш, коб не чула мати. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. Гістарычных песень дайшло да нашага часу няшмат, а пра змаганне з мангола-татарамі яшчэ меней. Але ў некаторых песнях усё ж згадваецца, што дзяўчына будзіць мулайца, бо татары прыйдуць, каня возьмуць і яго заб'юць. Таму наступная кампазіцыя можа мець карані ажно з 13 стагоддзя, а можа, і з 16, калі, вядома, спяваецца пра крымскіх татар. Темна ночка, темнюсенька, темная ночка, темнюсенька. Дорожачка, дарнюсенька, дорожачка, дарнюсенька. Амем лойцу сон драмается, пришла девка, ты красавица, устань, устань, молодец, устань, устань, молодец. Ведаю, што многія зараз мараць пра паездку на мора. Для вас прагучыць песня ў выкананні Вольгі Змуршык і Аляксандра Саванца, якая створыць адпаведную атмасферу. Спявалі яе ў шчодры вечар, напэўна, каб нагадаць, што цёплыя дні адпачынак на моры не за гарамі. Адпраўляем і мы гэты дуэт адпачываць. Ой, на морі, морі, ти на синім синім, щодрий вечір, добрий вечір, ой, да святий вечір. Там лежала кладка, лежала кедрова, щодрий вечір, добрий вечір, ой, да святий вечір. Щодрий вечір, добрий вечір. Курортную тэму працягне Ціна Шчасная. Калі ў папярэднім трэку размова ішла пра міжземнае мора, бо Хрыстова маці, пра якую спяваецца, была родам з Назарэта на поўначы Ізраіля, то Ціна спявае, напэўна, пра Чорнае мора, гледзячы на дыялектныя асаблівасці кампазіцыі. Слухаем яе, але недоўга, бо і з гэтай мелодыяй мы развітваемся. Ой, по море, море плавають качата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, по море, море плавають качата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Сябры, вы ж так прасілі вярнуць у хіт-парад Віталя Карпанова. Аднак недастаткова галасавалі за яго песню «Ой, капуста, ой, рассада». Таму пакуль што галасаванне за яе давядзецца паставіць на паузу. О, светомузыка заиграла. Клуб открыли. Давай! Come on! Девки будут? Полетел бы, да и не мушу. Приковала чернявая сердце душу. Приковала чернявая сердце душу. Сердце душу приковала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Ой, давай капуста, ой, давай рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чернявая девчины полетел бы. Запіс гістарычных народных песень вёўся з 19 стагоддзя. Але многія з іх маюць і больш даўнія карані. Якраз такія кампазіцыі сёння вяртаюцца ў наш лонг-ліст. Цяпер справа за вамі, даражэнькія. Галасуйце! І мы зможам убачыць гэтыя трэкі на вышэйшых прыступках нашага музычнага рэйтынгу. У французаў ёсць такі выраз пра няўдачы. Як на беразіне. Гэта алюзія на няўдачу Наполеона ў 1812 годзе. Спадзяюся, ўсё здарыцца добра у Дар'і Хмяльніцкай у нашым хіт-парадзе. А яна якраз спявае пра каламутную ваду ў гэтай рэчцы, бо яе песні родам з Барысаўшчыны. Чаго вада каламутна, чаго дзеўчына так смутна? Я не смутна, я сярдзіта, бо я ўчора была біта. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, будь біті, каб Іванку не любіті. О! Жыхары Барысаўскага раёна могуць падтрымаць сваімі галасамі Гану Благаву, бо яна таксама выканае мясцовую песню «Сядзела дзеванька». Сядзела дзеванька пад ляском, часала косаньку грабяшку, часала косаньку грабяшком, выцірала слёзанькі фартушком. Ой, ляцелі гусанькі, дзе раса. Час табе, дзеванька, на пасаг. Лятуць, лятуць гусанькі, дзе раса. Вядзе дзеўку брацейка на пасаг. На табе, сёстранька, грабянец, расчашы косаньку пад вянец. Ой, ляцелі гусанькі, дзе раса. Час табе, дзеванька, на пасаг. Лятуць, лятуць гусанькі, дзе раса. Вядзе дзеўку брацейка на пасаг. Не так даўно Насця і Паліна Шкялёнак выпусцілі відэакліп на ўласную песню «Вайна вачымі салдата», прысвечаную 75-годдзю вялікай перамогі. У канцы трэка яны звяртаюцца да тых, хто загінуў на вайне. А ў наступнай песні, мяркую, яны пажадаюць добрага здароўя ўсім тым, хто жыве дзякуючы іх подзвігу. Благослови, Боже, на тихое лето, на буйное жито. Каб наша жито в трубы повелося. Благослови, Боже, благослови, Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови, Боже, благослови, Боже. Усім добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. На поле снопами, на поле снопами, а у меня с кирдами. На таку молотно, на таку молотно, а у меня присыпно. Благослови, Боже, благослови, Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови, Боже, благослови, Боже. Усім добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. Кожны куток Беларусі мае сваю гісторыю і сваіх герояў. Маленькая зорачка з Жодзіна Ліза Ме вяртаецца ў наш хіт-парад з песняй. Якую, магчыма, спявала яе зямлячка, маці гераіня Настася Купрыянова сваім пяці сынам, якія загінулі на фронце. Слухаем гэту кампазіцыю. Летела пава размавистая, ранила перья позлатистая, а там Надечка вутача гнала, перья збирала, у рукаво клала, з рукавка брала, вяночок вела, з рукавка брала, вяночок вела. А звівши вянок на вулку пайшла. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. На вулку пайшла, похвалялася, а в мене вянок, золотий вячок. А пошла ж яна, все шукаючи, все питаючи. Зустріла яна три рибалови, рибаловчики да три хлопчики. Ці не чули ви, ці не видели, пер'явий вянок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. У Бярозаўскім раёне ў вёсцы Пескі ёсць найпрыгажэйшая вежавая брама колішняга палаца Пуслоўскіх канца 18 стагоддзя. Сам палац сёння можна ўбачыць толькі дзякуючы малюнку Наполеона Орды або ўявіць яго, калі паслухаць песню Алёны Гарбачовай. Ой, Боже, Боже, нашу я родилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Ты мой кавалер, я твоя девка красна. Ты всю ночь гуляв, я твого коня пасла. Я звела коня з вечора і до поночі. Напала роса на мої карі очі. Ой, Боже, Боже, на що я родилася? Няма того дня, каб я не журилася. Няма того дня, щоб я не журилася. Няма того дня, няма той ночаньки, каб не плакали мої карі вочаньки. Ты мой кавалер, я твоя девка красна. Ты всю ночь гулял, я твоего коня пасла. Развела коня с вечера и до полночи. Напала роса на мои карі очі. Гістарычныя песні традыцыйна спявалі мужчыны. І адкрывае нашу дзясятку Юрый Несцярэнка песняй «Дарога, дарога». Дорога, дорога, дорога широка, а по той Салавейка свішча, мястэчачка ішча, а ў другім садочку зязюля кукуе, зязюля кукуе, гняздечка будуе. Дарога, дарога, дарога шырока, а па той дарозе тры сады зялёныя. А ў трэцім садочку маці сына цешыць, цешыць і рыдае, праўдачку пытае. Ты, сынку мой, сынку, хто ж табе мілейшы, ці жонка, ці цешча, ці родная маці? Дарога, дарога, дарога шырока, а па той дарозе тры сады зялёныя, тры сады зялёныя. А Соль Амбразяк толькі трапіла ў наш хіт-парад і заняла дзявятае месца. Гэта неблагі вынік для навучэнкі Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі. Зарастае вёска гарамі, барамі, зарастае вёска крутымі берагамі. З-пад горкі дзеўка вадзіцу насіла, з-пад горкі дзеўка вадзіцу насіла. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Не з таго смяецца, што вадзіца лецца, хлапчучок кудравы на яе ў акенца глянуў. А сама дзяўчына така маленька, а ў касе лента, лента аленька. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Сама чарнаброва, чарнаброва, на ёй шубачка баброва. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Не было, ды не было, ды ніколі не будзе. У гістарычных песнях вобраз зязюлі меў свой сэнс. Бо акрамя таго, што яна адлічвала гады жыцця воінам, яна яшчэ і сімвалізавала здраду. Бо вядома, што яна ўмее падкідваць сваіх птушанят у іншыя гнёзды. Пра зязюлю заспявае і Інга. Яна сёння на восьмай прыступцы. Зязюля ў лузе на каліне. Дужа жаласна кувала маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла. Шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, красной ніткаю закляцце ще на тонкім палатне, красной ніткаю закляцце ще на тонкім палатне. Вышывае маці ровна, сее ніткамі узор, яе слёзы абярэгам пішуць тысячамі зор, яе слёзы абярэгам пішуць тысячамі зор. Сапраўдныя героі народных песень часта ўвасабляліся ў алегарычных вобразах. Прататыпы ў гістарычных песнях таксама маглі ўяўляцца як магутны мудры дуб або ў выглядзе смелага, дужага асілка ясеня. Хто хаваецца пад увасабленнем камара і мухі ў наступнай песні, давайте паслухаем. Елізавета Міснікава губляе пазіцыі, яна на гэтым тыдні сёмая. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала. Раз. Раз. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Подошли старые мухи, Подошли старые мухи, взяли комара под руки. Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу. Привели яго ў даліну, Привели яго ў даліну, привязали до травіны. Стой. Стой. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Камар смеласці набраўся, эй. Камар смеласці набраўся, ад травіны адарваўся. Пау, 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 пау. І ляжыць камар, не дыша. І ляжыць камар, не дыша, ручкой, ножкой не калыша. Здох. Здох. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Людзі думалі, Думали, полковник, эй, люди думали, полковник, а лишь Мухин полюбовник, все. А вось Ангеліна Васілеўская падымаецца ўсё вышэй, відаць, добра пасеяла гурочкі, і яны далі добры ўраджай. Шостая прыступка. Посею гурочки низко над водою. Сама буду поливать и дробною слезою. Растут огурочки у чотири радочки. Не видала я милого чотири годочки. Батька добрый, а мати лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрый, а мати лихая, не пускає у сад, каже молодая. А на пятый увидала, як пшеницу жала. Не посмела сказать здравствуй, бо мать стояла. Бо мать стояла, а батька дивився. Не посмела подать ручку, каб не насварився. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад. Батька добрый, не пускає у сад. Фальклор рабочых і сялян прадстаўлены ў фальклоры не толькі пакутамі пра цяжкую працу, але і прыпеўкамі, жартамі, прыказкамі і прымаўкамі. Вось такая вясёлая песня пра працу ў полі ў выкананні Кацярыны Муратавай, Дмітрыя Нікіціна сёння на пятам радку. Ой, дзяўчынка жыта жала. Ой, дзяўчынка жыта жала, на дарогу выглядала, на дарогу выглядала, на свайго мілога Івана. Ой, мама, мама, Люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без обмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Ветер вее, павявае, о, А мілога ўсё не мае, о. А мілога ўсё не мае, о. Бо другую мусіць мае, о. Ой, мама, мама, Люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без обмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Люблю Івана. А як місяць узійшов, ко мне миленький прийшов. Люба, милая моя, не покину тебе я. Я все страны обышел, краше тебя не знайшов. Люба, милая моя, сватать буду тебе я. Ой, мама, мама, Люблю Івана, Асобае месца ў гістарычных песнях займае матыў развітання з любімым чалавекам, які накіроўваецца на вайну, або ў чужую старонку, або ў вандроўку. Так і лірычная гераіня ў кампазіцыі «Ані Коцік» развітваецца з каханым. Чацвёртае месца. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка зелена, где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Сінь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развитаться и с родимой стороной. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, розныя цвяты рвала, розныя цвяты рвала, розныя цвяты рвала, міламу вянок віла. Сінь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развитаться и с родимой стороной. Милому вянок вела, милому вянок вела. На головочку клала, на головочку клала. Настасья Гуніна вяртаецца ў тройку лідараў. Накукавала ёй зязюля доўгі лёс у нашым хіт-парадзе. А прычынай такой трываласці вашы галасы, сябры. Не спыняйцеся і працягвайце галасаваць за любімыя песні. Летела зязюля через мою хату, села на калину, ты стала кувати. Села на калину, ты стала кувати. Зязюленька сіва, чаго рана куеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. У яго ёсць жонка, а я полюбіла. гэтым тыдні губляе першае месца. Прыадкрыю сакрэт, што ў галасаванні ішла сапраўдная завочная бойка паміж прыхільнікамі двух артыстаў. Але хто перамог у гэтым змаганні, даведаемся пазней, а пакуль паслухаем трэк «Ой на лугу на лужочку». Ой, на лугу, на лужочку. Моя мать бедно жила, моя мать бедно жила, мне посагу не сложила, ой, не сложила. Чи то таких куму брали, чи то таких кумов брали, что мне счастья не жадали, ой, не жадали. Ой, на лозе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Я на ганочку стояла, я на ганочку стояла, русу косоньку чесала, косу чесала. Ой, пойду я с туги в луги, ой, пойду я с туги в луги, расскажу гора подруге, ой, да расскажу. Ой, на лозе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радок, плывут. Шмат песень і часоў Вялікай Айчыннай і пасляваеннага часу сталі народнымі. У такіх кампазіцыях быў аўтар, але песні так разыходзіліся ў народзе, што імёны паэтаў і кампазітараў забываліся. Мяркую, гэта не крыўдна, а наадварот, падкрэслівае ўсенародную любоў. Давайте узгадаем, якія мелодыі полюбіліся вам на гэтым тыдні і занялі месцы з 10 па другое. А ў першым садочку соловей, На 10-м радку Юрый Несцярэнка. Соловейка свища, мястэчачка ища. А ў нашай вёсцы не было вяселля, Дзявятае месца Асоль Амбразяк. ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Зязюля ў лузе на каліне дужа Інга, восьмае. кувала, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла. А я на Сёмае ў рэйтынгу Лізавета Местнікава. А я найму спадабала, ты гарэлка налівала. Раз, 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 Растуць агурочкі у чатыры. Ангеліна Васілеўская, шостая пазіцыя. Не видала я милога 4 годочки. Ой, мама, мама, Люблю Ивана. Пятымі размясціліся Кацярына Муратава і Дмітрый Нікіцін. Люблю. Івана і пана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка, Чацвёртая Аня Коцік. где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла у яго. Настасья Гуніна на трэцім месцы. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла, у яго є жонка, а я полюбила, у яго є жонка, а я полюбила. Моя маці бедна жила. Кейсі, другая пазіцыя. Бедна жила, мне пасагу не зложила, ой, не зложила. Сапраўднай застольнай песняй становіцца кампазіцыя, якая вярнулася на першае месца. Вы, напэўна, здагадаліся, што гэта Святлана Шыманская з трэкам «Зялёнае жыта». Сяброўства, гасціннасць, працавітасць, лепшыя рысы нацыянальнага характару беларусаў увабрала гэтая песня. Не дзіўна, што за ёй перамога. Віншуем! Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито за селом, хорошие гости за столом. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито на роду, хорошие гости да в ладу. Зеленее жито на роду, хорошие гости да в ладу. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито осока, приехали гости издалека. Зеленее жито осока, приехали гости издалека. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыю можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада ў Кантакце. Народная песня лепей за любы падручнік гісторыі адлюстроўвае эпоху і падзеі. Мы сёння пагарталі толькі першыя старонкі гэтай своеасаблівай кнігі. Працягнем чытанне праз тыдзень. Да сустрэчы!